животворчий Творця зор, світло життя і нашу зор, о, Откупитель всей земли, молитвы наши Ты прими, о, Откупитель всей земли, молитвы наши Ты прими. Пред моцей Божей Ты схили свои колени и моли, земля и небо хай пяют, пророчать и пошану шлють, земля и небо хай пяют, пророчать и пошану шлють. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Слухайте, народи, слова Пана, і обвящайте його по усім світі. Вось збавца наш прийде, тому не бойтеся. Гэтымі словамі Святого Пісання пачынаем святую мшу у панядзелак першага тыдня Адвенту. Падчас гэтай Еўхарыстыі збіраемся разам, каб заносіць нашы спольныя просьбы, нашыя малітвы да нашага Отца Небеснага, каб адарыў нас патрэбнымі ласкамі да годнага перажывання гэтага асаблівага часу прыгатавання на прыйсце нашага Збаўцы Езуса Хрыста. Прадставім Пану Богу усе нашыя просьбы, інтэнцыі. Асаблівым чынам будзе маліцца за памерлага Яна Бражыцкага у 40-ю гадавіну пасля смерці. За ўсіх памерлых сем'яў Бернат, Дзвіль, Завадскіх, Кавалеўскіх, выпрошваючы для іх ласку прабывання сярод збаўлення ў валадарстве нябесным. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Пане наш Боже, дапамажы нам старанна падрыхтавацца да прыйсця Хрыста, Твайго Сына, каб, калі Ён прыйдзе і пастукае ў нашы дзверы, знаўшоў нас у малітоўным чуванні і радасным праслаўленні прыходзячага Збаўцы, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читание книги пророка Исаия. У той день порасток Пана буде хараство и славою, и плод земли, гонором и оздобою отселенных с Израиля, и станется той, кто застался на Сионе и отцелел в Иерусалиме, буде названий святым. І кожний, хто записаний для життя в Єрусалимі. Коли Пан змиє бруд з дочок Сіону
и очистить Израилем от политой у им крови, духом суда и духом огня, тады створить Пан над кожным месяцем на горы Сионской и над сборами ее в облако у день, и дым, и бляск, пылаючего вогнища ночью. Понад усім слава Пана будзе покрывалом и шатром, что у день дае тень от спеки, притулком и затишком от буры и дождю. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. З радостью пойдем у дом Пана Бога. З радостью пойдем у дом Пана Бога. Узрадовался я, коли мне сказали, пойдем у дом Пана. Вось стоять наши ноги у брамах Твоих, Иерусалим. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Тады узыходять поколінні Пана, каб паводле сведчання Ізраїля прославлять імя Пана. Там стоять судовые троны, троны дому Давида. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Просите миру для Иерусалима, няхай спокой мають тыя, хто любить Тебе. Няхай буде мир у мурах Твоих, добробыт у палацах Твоих. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Деля братов моих и ближних моих, скажу я мир Тебе. Деля дома Пана Бога нашего, буду жадать добра Тебе. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пане Боже наш, приди збавить нас, покажи обличье Твое, и мы будем збавлены. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Хвала Тебе, Пане. У той час, калі Езус увайшоў у Кафарнаум, падышоў да яго сотнік і прасіў яго, кажучы: «Пане, слуга мой ляжыць дома спаралізаваны і страшэнна пакутуе». Езус кажа яму: «Я прыйду і вылечу яго». Сотнік жа сказаў у адказ: «Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў пад дах мой, але скажы толькі слова, і ачуняе слуга мой. Бо я чалавек падуладны, але маю пад сабою жаўнераў. Кажу аднаму: ідзі, ідзе, і другому: прыйдзі, і прыходзіць, і слузе майму: зрабі тое, і робіць». Пачуўшы гэта, Езус здзівіўся і сказаў тым, хто ішоў услед за ім:
Сапраўды кажу вам, ні ў кога ў Ізраілі я не знайшоў такой веры. Кажу ж вам, што многія прыйдуць з усходу і заходу і сядуць за стол з Абрагамам, Ісаакам і Якубам у валадарстве нябесным. Гэта слова Пана. Хвала табе. Присядьте, калі ласка, на хвілінку. Памілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, мы адчынілі новую старонку нашага духоўнага жыцця. Мы пачалі новы літургічны час, Адвент. Яшчэ адзін калейны ў нашым жыцці. У перакладзе з лацінскага языка Адвент, адвентус, азначае прыйсце. І гэты дух, які плыне з назвы гэтага, з паняцця гэтага значэння слова адвентус, адвент, прыйсце, вельмі пасуе да гэтага часу. Езус прыходзя да чалавека, чалавек прыходзіць да Бога. Гэтае пасланне адвантовае вельмі блізкае нам. Пасланне, каб умацаваць нашу надзею. Бог ідзе да чалавека. Чалавек прыходзіць да Бога. Але гэта не толькі адвантовае літургічнае пасланне, але таксама пасланне нашага адвентавага жыцця штодзённага. Мы заўсёды ў пошуку. Мы чакаем на прыйсце Пана. Мы ідзём насустрач да Бога, хочам яго спазнаць праз цяжкасці, праз турботы жыццёвыя. І гэтае спатканне, наша гэтая пастаянная пілігрымка нашага жыцця, са слоў Езуса, скончыцца тады, калі мы напрыканцы нашага жыцця, часу, сядзем за стол у валадарстве нябесным. На гэтую вечную сустрэчу і радасць з Богам у небе. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, першая думка сённяшняга Евангелія – гэта спатканне Бога з чалавекам, а чалавека з Богам. Езус ідзе ў Кафарнаум, а сотнік ідзе на спатканне з Езусам. Звяртаецца да Езуса, кажучы: «Пане, слуха мой спараліжаваны, ён вельмі моцна церпіць, злітуйся над ім». Езус адказвае, як чуем сёння ў Евангеліі: «Я прыйду і вылечу яго». Але сотнік кажа: «Не, пане, у мяне ёсць падуладныя жаўнеры. Кажу аднаму: ідзі, ён ідзе, другому кажу: прыдзе і прыходзіць, слудзе майму кажу: зрабі тое і робіць. І ты таксама маш уладу над усім. Загадай хваробе, і яна паслухаецца цябе». Езус вельмі здзіўлены. Ён кажа, што сапраўды кажу вам, ні ў кога ў Ізраілі я не знайшоў такой веры. Вельмі здзівіўся. Ён выслаўляе веру сотніка, язычніка. А так сапраўды Езус часамі бывае безабаронны перад верай чалавека. Езус спадзяецца на маю веру, пакладае надзею на чалавека, што ён будзе усім сэрцам уфаць, давяраць і верыць у Бога. Ён не можа адмовіць сапраўднай веры чалавека, чыніць цуды,
выслухоўвае просьбы. Але часамі бывае інакш. Часамі бывае, што Езус здзіўлены наадварот нявер'ем чалавека. Памятаем добра, калі Езус прыходзіць у свой родны горад Назарэт. Спадзяваўся як ад нікога, што тут спаткае веру чалавека. Але ніхто не выйшаў яму насустрач. Ён думаў, што як ніхто, як суседзі, знаёмыя, яны будуць чакаць дапамогі Езуса, бо, напэўна, чулі пра цуды, якія чыніў у аколіцах Назарэту і у паблізкіх раёнах. Чулі, але не прынялі Езуса. І там у Назарэце не адбылося цудаў. Езус засмучаны, здзіўлены нявер'ем веруючых жыхароў Назарэту. Веруючых, нявер'е веруючых. Не, дарагія, і на пачатку калейнага адвенту майго жыцця варта запытацца пра веру, пра маю веру. Якая моя вера? Калі мы прыйдзем у наш парафіяльны Бэтлеем, калі пахілімся над яслямі, дзе Марыя, маці Езуса, гэта паложыць сваё дзіцятка там, у яслі, бо не знайшлося месца ў жадным, у ніякім доме. Калі мы пахілімся над дзіцяткам Езус, што ён убачыць у маіх вачах? Што я яму магу ахвяраваць? Бо побач веры і любові я нічога не магу падарыць Езусу. Бо ўсё іншае, гэтыя дары ўзрок, што магу рухацца, маю спрацаваныя рукі, усе гэтыя мае здольнасці, гэта я атрымаў, каб ім усім гэтым карыстацца, значыць, гэта не маё. Маім можа быць толькі вера і любоў. Што можа убачыць Езус у маіх вачах? Гэтая маленькая любоў дасканалая. Чи гэту незвычайную веру сотніка, чи нявер'е жыхароў Назарэту? Перада мной гэты час адвенту, час прыгатавання, час перамен, дзе я магу зазірнуць у сваё сэрца і шчыра стаць у праўдзе перад сабой і перад Богам і адказаць на пытанне, кім я цяпер ёсць, які я ёсць, і чи варта штосьці змяніць у сваім жыцці, у адносінах да маіх родных, хто побач мяне, у адносінах да суседзяў, да супрацоўнікаў і тых людзей, якіх спатыкаю на сваёй дарозе, хто, можа, патрабуе майго сэрца, маіх рук, маіх далоні, майго добрага цёплага слова. Каго спаткае Езус, калі я пахілюся над яселькамі, дзе Езус будзе чакаць на мяне? Няхай кожны з нас адкажа. Амен. Наследуючы веру сотніка, з даверам узнясём да Бога нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў усім народам вялікую таямніцу збаўлення. Цябе просім. Молімся за супакой у свеце, каб усе людзі маглі жыць і працаваць у добрых і бяспечных умовах. Цябе просім. Молімся за хворых, каб яны не гублялі веру у дапамогу Бога, які прыходзіць. Цябе просім.
Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, блізкіх і дарагіх нашаму сэрцу, якія папярэдзілі нас да нябеснай айчыны, за Яна Бражыцкага ў 40-ю гадавіну па смерці, за ўсіх памерлых сем'яў Бернат, Дзвіль, Завадскіх, Кавалеўскіх. Каб Бог прыняў іх у сваё валадарства нябеснае, Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы з чыстым сэрцам маглі чакаць прыйсця Пана. Цябе просім. Просім Цябе, Пане, выслухай просьбы Твайго народу, і хоць мы заслужана церпім за нашыя грахі, няхай нас суцешыць міласэрнае прыйсце Твайго Сына, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Свет наш обмыйте, чистые росы, Збавцу святого дайте небесы. Гнев отведи свой от людей, о Пане, каб отрымали греху дарование. Свет наш обмыйте, чистые росы, Збавцу святого дайте небесы. Глянь на тяжкие наших сердцаў раны, дай нам того, хто мае быць спасланым. Моліцеся, браты і сёстры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свайго, а так само на користь нам і усьому костьолу святому. Пане наш Боже, приймі, просім, гэтыя дары, якія мы, дзякуючы Твою шчодрасці, атрымалі, і якія сыноўняй адданасцю Табе ахвяруем. Учыні, каб гэтая ахвяра стала для нас задаткам вечнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вами. З духом Твоим Угору серцы узносим их до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці, з пакораю прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зяні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемагутны, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, який іде в ім'я Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, пра Яна і пра ўсіх, хто ў Тваю ласку адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам яе браннікам, са святымі апостоламі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амин. Бог так полюбіў нас, што спаслаў нам як Збавіцеля свайго адзінароднага Сына, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство Слава и и моц и моц и хвала хвала навеки. навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і валадариш на віки вічні. Амин. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближньому знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленное, покликанное на вечеру ягоною. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
душа Христова, святі мяне, тіла Христова заховай мяне, кров Христова напои мяне, о, вода з боку Христова обмий мяне, мука Христова умацуй мяне, о, добрий Єзу, почуй мяне, у своїх ранах укрий мяне, не дозволь мне тебе покинуть. От ворога злого борони мяне, у годину смерти поклич мяне, и дозволь да тебе прийти, как со святыми хвалить тебе на веки вечные. Амен. На веки вечные. Амен. Єзу, дай силы, веди до Отца мяне. Єзу, дай силы, веди до Отца мяне. Каб окунуся я у Его криницы. Амен. Амен. Молимся. Боже наш Ойча, нехай плённым будзе наш удзел у гэтай таямніцы, праз якую Ты вядзеш нас, зямных пілігрымаў, па дарозе да неба і вучыш усім сэрцам любіць вечныя даброты праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуем Пану Богу. Приди, мы Тебе чекаем. Приди, так як нового дня світло. Мглічам приди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Приди, мы Тебе чекаем. Приди, так як нового дня світло. Кличам приди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Ангел Панський звеставав Панні Марії і зачала від Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская,
Няхай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилось меж нами. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вечный отпочинок дай ему, Пане, а світло вічне няхай му світить. Вічний отпочинок дай йому, Пане, а світло вічне няхай йому світить. Вічний отпочинок дай йому, Пане, а світло вічне няхай йому світить. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший